У гэтыя дні планета сочыць за найбуйнейшай падзеяй у сферы міжнароднага маладзёжнага ўзаемадзеяння – сусветным фестывалем моладзі і студэнтаў, які зараз праходзіць у Сочы. Яго ўдзельнікамі сталі больш за 20 тысяч маладых людзей са 150 краін свету ва ўзросце ад 18 да 35 гадоў. Нашу краіну прадстаўляюць 300 чалавек. 25 з іх – дэлегацыя Гомельскай вобласці. У планах нашых землякоў – прэзентацыя студатрадаўскага і валанцёрскага руха, распрацовак маладых беларускіх наватараў у рамках праекта «100 ідэй для Беларусі», а таксама беларускіх традыцый і дасягненняў краіны ў розных сферах. Дарэчы, аб ходзе мерапрыемстваў фестывалю моладзь распавядае ў рэжыме онлайн. Некалькі іх відэапрывітання ўбачым прама зараз. Добрый день, Гомельская область. Меня зовут Кирьянов Максим, и я участник Всемирного фестиваля молодежи, проходящего в городе Сочи. Нас поразила своей грандиозностью церемония открытия и поднятые вопросы на ней. Прямо за мной находится экспозиция Республики Беларусь, которая пользуется просто огромнейшей популярностью среди всех гостей и участников этого форума. Друзья, это просто нечто. Сегодня был мастер-класс Безрукова. Вечером я иду на мастер-класс Бондарчука. Вы представляете? Все это здесь, друзья, все мировые звезды. Также здесь просто громадная, широченная площадка Республики Беларусь. Привет, Гомельская область и Сочи!